Всю свою гісторыю чалавецтва перажывала ўсялякія катастрофы і пандэміі, і наша сённяшняе становішча, канешне, не унікальнае, бо ўсяго 100 гадоў таму скончылася эпідэмія іспанскага грыпу, якая, нарэшце, нібыта ўвогуле знікла з калектыўнай памяці. І дарма, бо што яшчэ дапаможа адаптавацца да сучаснага становішча лепш, чым вопыт мінулых пакаленняў. У 1918-1920 годах у людей не было магчымасці, напрыклад, звязацца з сябрамі праз Zoom, глядзець серыялы ўвесь дзень альбо працаваць на аддаленцы, але ў іх былі кнігі і час на іх чытанне. Але што чыталі, як пісалі і як увогуле перажывалі эпідэмію іспанскага грыпу, ну вось зараз разбярэмся. Па-першае, такое незвычайнае пытанне, якое можа зацікавіць, напэўна, самых заўзятых аматараў кніг. Што было з бібліятэкамі? Канешне, пандэмія даволі моцна паўплывала на ўсе сферы чалавечага жыцця ў той час, і, канешне, бібліятэкі не былі выключэннем. Яны даволі пацярпелі, па ім яна балюча ўдарыла. Бо большасць публічных бібліятэк былі зачынены яшчэ ў 1918 годзе на перыяд пандэміі. Нарэшце, гэта не значыць, што можна было не вяртаць усе кнігі, якія вы паспелі ўзяць да яе закрыцця. Проста за пратэрміноўку больш не ўздымаліся штрафы. Але перад бібліятэкамі на парадку дня стаяла другое, іншае даволі важнае пытанне. Што рабіць з кнігамі, якія кантактавалі з хворымі? Бо даволі шмат людзей паспелі ўзяць сабе кніжку і захварэць пасля, і падчас хваробы яны гэтыя свае кніжкі чыталі, глядзелі на іх, дыхалі, а раптам гэтыя кнігі зараз заразныя. Што з імі рабіць? Дэзінфіцыраваць? Ну, кніга можа сапсавацца, старонкі пайдуць хвалямі, і гэта можа нават не той, каб дапамагчы. Спальваць? Ну, гэта блюзнерства, але 100% рэзультату. Таму большасць кніг бібліятэчных у гэты час, якія такія кнігі, умоўна, кантакты першага ўзроўню, яны былі адпраўлены на карантын у архівы бібліятэкі, не кантактавалі ні з супрацоўнікамі, ні, канешне, з чытачамі, а некаторыя нават спальвалі жорстка, але эфектыўна. Ёсць таксама такая нібыта байка наконт гэта, што пасля пандэміі людзі масава пачалі вяртаць свае кніжкі назад у бібліятэкі, і здаецца, што большасць з гэтых кніг былі крышку сапсаваны віном, крыху заляпаны, бо ўсе мы змагаемся са стрэсам як умеем, і нават праз 100 год гэтыя сродкі не вельмі змяніліся. Пры гэтым перад тым, як бегчы запірацца ў сваіх кватэрах і дамах далей ад усялякай хваробы, людзі, канешне, ішлі ў бібліятэкі і кнігарні, каб набыць сабе чытво на ўвесь гэты пандэмічны перыяд. Часопіс Лос-Анджелес Таймс за 1919 год узгадвае адну з сваіх артыкулаў, што ў гэты час людзі актыўна бралі ў бібліятэках кнігі на гістарычную тэматыку і на ваенную, якая была толькі крышку менш папулярная. Што тычыцца кніжных крам, там актыўна людзі набывалі сабе часопісы і усялякія перыядычныя выданні. Гэта было настолькі папулярна, што ў некаторых з іх пачалі з'яўляцца такія спісы рэкамендаваных кніг для чытання падчас пандэміі. Здаецца, неяк так і з'явіліся такія першыя кніжныя блогі. Да рэчы, наконт згаданай ваеннай тэматыкі. Яна была папулярная не проста так. Даволі відавочна, што ў гэты час, у самым разгары Першая сусветная вайна, таму людзі былі зацікаўлены ў гэтай тэме ўвогуле, і ім у асноўным патрабавалася нейкая надзея і падтрымка не толькі тым, хто быў у мірных гарадах, але і тым, хто быў на фронце. І вось тут з'явіўся такі вялікі попыт на больш танныя выданні папулярных кніг. І гэта вельмі моцна падтрымала кніжную індустрыю, бо ў гэты час не хапала персаналу, не хапала паперы, не хапала грошай і часу. Але вось выдавецтва такіх простенькіх кнігаў, тонкай вокладкі з дрэннай паперай, яно дапамагло застацца выдавецтвам на плаву. Ну і, канешне, падтрымлівала салдат.
На фронце ў гэты час у акопах і шпіталях чыталі ўвогуле ўсё, што ім перадаюць ад драйзера да зборнікаў анекдотаў. Але быў асабліва кранальны такі попыт на кніжкі аб тым, як пісаць любоўныя лісты сваім каханым. Канешне, эпідэмія іспанскага грыпу адбілася не толькі на творчасці, але і на саміх пісьменніках, якія пісалі ў гэты час. Гэта даволі добра бачна па кожнаму іх лісту і па кожнай старонкі дзённіка. Напрыклад, Вірджынія Вульф была хворая на іспанскі грып ажно 2 разы. У першы раз яна ўзгадвае, як пасля хваробы першы раз выйшла ў сад, каб пачытаць Шекспіра, і гэта была, сапраўды, зборнік яго санетаў быў першай кнігай, якую яна змагла ўзяць рукі пасля таго, як устала з ложку. Другі раз іспанка спаткала яе пры канцы 19 года, і тады пісьменніца пераключылася на мемуары і всякие біяграфіі. Тады яна чытала мемуары графа Чарльза Уорвіка і аўтабіяграфічную кнігу «Шляхам сія плоці» Сэмюэля Батлера. Яна называла абедзве гэтыя кніжкі такім ідэальным чытвом для хваробы, бо яны часам такія нудныя, што хочацца жыць. Англійскі паэт Уілфред Оуэн у гэты час з галавой патануў у чытанні у паэзіі. Джон Кітс, Персі Шэллі, Йейтс і нават Рабіндранат Тагор быў сярод яго такіх настольных кніжак. Але ў гэты час ён быў салдатам, ён быў на фронце і сутыкнуўся з цяжарам адначасова вайны і хваробы твар у твар. Але вось гэта паэзія дапамагла яму знайсці такі свой шлях у творчасці. І тое, што ён перажыў, адгукаецца ў кожным радку яго вершаў. Другі паэт Зігфрід Засун у сваіх дзённіках у гэты час узгадвае, як падчас таго, як ён быў у шпіталі з іспанскім грыпам, ён адкрыў для сябе Андры Барбюса і яго раман «У агні». Таксама ёсць такі невялічкая байка, згодна якой Зігфрід Засун так быў уражаны гэтай кніжкай, так яму яна спадабалася, што ён пазычыў яе з бібліятэкі шпіталя і не вярнуў ніколі. І нават выпісваўся вельмі хутка, каб яе не вяртаць. Дарэчы, ён у гэты час таксама быў захоплены паэзіяй і вось вышэй згаданаму Уілфреду Оуэну вельмі раіў пачытаць Томаса Хардзі. Эдвард Эслін Каменс, таксама паэт, у гэты час апынуўся на каранціне ў Дэнвере, штат Масачусетс. Ён быў салдатам, і іх з іншымі салдатамі хворымі на іспанку зачынілі ў гэтай каранціннай зоне. І, канешне, кніжак там было не тое, каб вельмі шмат, і выбар невялічкі. Але яму ў рукі трапіла такое свежае выданне Уліса Джойса і крыху літаратурнай крытыкі. І ён нават быў вымушаны ва ўсё гэта паглыбіцца, але гэта значна паўплывала на яго творчасць у далейшым. Увогуле, мы даволі шмат ведаем пра тое, што чыталі людзі ў гэты час, дзякуючы часопісу Publishers Weekly, які выходзіў у США з пачатку 1900-х гадоў і непасрэдна публікаваў спісы бестселлераў як у Амерыкі, так і ў заходняй Еўропе. Напрыклад, дзякуючы Publishers Weekly мы ведаем, што ў 1918 годзе сваю папулярнасць актыўна набіраюць вестэрны, а першыя радкі ўсіх спісаў бестселлераў займае Зейн Грэй, заснавальнік гэтага жанру. Тэхаскі рэйнджэр, памяжоў легіён, усе гэтыя кніжкі пра прыгоды людзей у дзікіх прэрыях паміж індейцамі і прыродай, яны захвочваюць чытачоў толькі так. І, канешне, даволі шмат для папулярнасці гэтых вестэрнаў зарабіла тое, што яны такія дазвалялі абстрагавацца ад усіх жахаў, якія навокал, ад вайны і хваробы, і ўявіць сабе такім каўбоем, які на сваім кані ляціць у стэп і змагаецца за ўсім і, канешне, перамагае. Другой, канешне, папулярнай тэматыкай была ваенная. Але цікава тое, што ў гэты час набіраюць папулярнасць кнігі з такімі моцнымі жаночымі персанажамі. І непасрэдна кнігі пісьменніц. Напрыклад, у гэты час актыўна скупаюць кніжкі Мэры Сінклер і Мэры Робертс Рейнхард,
А у продаж виходить моя Антонія Уилл і Кесер. І одразу ось становится одним з бестселлеров і ввогуле вельмі популярная кніжка не толькі сярод жанчын, але і ввогуле. У 1919 годзе ваенная тэматыка некалькі пацясняе вестэрны, і на першыя радкі ў спісе бестселлераў выходзяць кнігі «Золотая стрела» Джозефа Конрада і «Чатыры вечнікі апакаліпсіса» Вісенты, Бласка і Баніса. Да рэчы, ваенныя кнігі тых гадоў, яны такія даволі прадузятыя і поўныя гэтай франтавой рамантыкі, але, зразумела, гэта было патрэбна і тым, хто зараз быў на фронце, і тым, хто чакаў салдат з вайны. Таксама з цікавых кніг, якія выйшлі ў гэты год, можна згадаць «Луну і грош» Самерсета Маэма. Яе чытачы таксама палюбілі крыху пазней, але зараз яна не толькі ў спісе must-have чытацкага, але і ў кожным з нашых сэрцаў. У 1920 годзе вестэрны зноў бяруць сваё, і Зейн Грэй адваёўвае сабе назад усе першыя радкі ў спісах бестселлераў. Але разам з ім ваенная тэматыка даволі хутка страчвае свае пазіцыі, і яе пацясняюць не толькі вышэйзгаданыя вестэрны, але і дэтэктыўныя трылеры і раптам рамантыка. Напрыклад, у кнігарнях актыўна скупаюць кнігу «У вытокаў ракі» Джеймса Кервуда і «Гарріет і Пайпер» Кэтлін Норріс. Таксама ў продаж выходзяць такія даволі значныя для гісторыі чытання кнігі, як «Эпоха нявіннасці» Эдыт Уортан і «Галоўная вуліца» Сінтыя Льюіса. Абедзве яны прэтэндавалі на пуліцэрскую прэмію, таму можете заўважыць, што ў гэты час у чытача з'яўляецца такі густ да добрай літаратуры. У пачатку мінулага стагоддзя чалавецтва перажыло адразу пандэмію, вайну і шмат яшчэ якіх катастроф, але людзі ўсё роўна знаходзілі ў сябе сілы на тое, каб чытаць. Знайдзіце і вы. Вазьміце за ўсе кнігі, якія вы кінулі на палове, і не забудзьце запісаць свой спіс прачытанага. Праз 100 гадоў гэта будзе сапраўдная вынаходка для навукоўцаў.